Вітаю всіх на канале Монеты, банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відэо я хацеў паказаць вельмі цікавы брак 5 копеек узору 2009 года, маскоўская чаканка стары герб. Да гэтага я ўжо паказваў падобны брак, но то быў аднабаковы брак, і тут у нас таксама такі же брак, но уже з двух бакоў, і з аверсу, і з реверсу. Там было толькі па аверсу. Гэта у нас саўдарэнне штэмпеляў. Тут вот адразу бачна, які атрымоўваўся дадатковы малюнак. Вось асцюкі, калосся, есть прамені сонца і гэтак далей. Давайте еще разглядим аверс. Тут падобны брак я уже показывал. Вот те самый малюнак, ідзе контуры пятерки, орнамент и гэтак далей. Падобныя бракі купляю да сваёй калекцыі. Хто знайдзе, можа да мяне звяртацца. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!